Беларуская народная казка «Цана лусты хлеба» расказвае Кушымаў Уладзімір. Жыў-быў вельмі багаты цар, усяго ў яго было досталь, чаго ён толькі хацеў, але ён не любіў добрых людзей. Ён думаў, што ўсе яны гультаі, не хочуць рабіць, таму і ў іх і няма нічога. Цар заказаў сабе залатую карету, каб у яго было лепш, як у другіх цароў. Багата пайшло золата на тую карету. Людзі яго здабывалі, а самі гінулі. І вось аднойчы едзе цар у сваёй карэце. А насустрач яму стары чалавек, бедны, абшарпаны, худы. Цар спыніўся і пытае: «Колькі каштуе мая карэта, яна ж уся залатая?» Мужик яму адказвае: «Як не даясі за лусту хлеба, аддасі». Пасмяяўся цар з дурнога мужика і паехаў далей. А ў наступным годзе зрабіўся вялікі голад. У тым царстве град пабіў усе пасевы, людзі паўміралі з голаду. Адзін цар застаўся. Запрог цар свайго апошняга коня і паехаў, каб чаго-небудзь есці пашукаць. Едзе, бачыць, стаіць той мужик і есць хлеб. Цар просіць: «Дай хлеба паесці». А стары яму кажа: «Дай карету залатую, тады хлеба дам». Цар і так круціўся і гэтак, шкада яму было кареты, але голад не цётка, і ён узяў сваё. Цар так хацеў есці, што і кареты не пашкадаваў. Дык вось, колькі каштуе луста хлеба.